Таиса Трофимова, «Поспели вишни». Сярод папер и вершу непророчных, яких я ще закрутить калаурот, знайшла листок, прыгожий батьков почерк. Гляджу на дату, мой адметный год. «Поспели вишни, прыязджай, дачушка!» Письмо трымаю теплое в руках. Мяне ён часто на коленях гушкал, прад ім я у даўгах, як у шаўках. Чытаю шмат у почерку знаёмым пра нашу хату ў канцы сяла. Сваё дзяцінства помню я мядовым, хоць часам і нішчымніца была. Разводзіў весела гармонік Грышка, і ўсе шасцёра падпівалі ў лад. Мы вырасталі з песняй і кніжкай. Няўжо той час не вернецца назад? Язміну куст бабуля пасадзіла, далей чытаю з-пад яго пяра. Куды б мяне дарогі не вадзілі, мне не хапала нашага двара. Развязваю я ўспаміну ў стужку, як зацвіталі яблыні ў садку. Паспелі вішні, прыязджай, дачушка. Так много шчасця ў адным радку. А як там дрэва на ўскрайку вёскі, дзе бусел склікатаў сабе жытло? Так хутка прыплываюць зімы, вёсны. Здаецца, учора гэта ўсё было. Падносіць мама сырадою скубак. Мне б сёння цалаваць матулін след. Мы часта выступалі ў сельскім клубе, а потым разляцеліся ў свет. По одному, як тыя бусляняты узмахнули крыламі і ім крыляць. Застаўся ў той хаце адзінокі тата, усё жыццё гатовы нас чакаць. Ужо світае студзень і марозна. Паеду сёння раптам, заўтра позна.